Вітаю ўсіх сябры, вітаю дзяўчыны. Прывітанечкі ўсім. Прывітаночки. Хто нас глядзіць? О, я ўжо гляджу ў чацік, уже хтосьці і пытанняў напісаў, і ласкатухі вітаю. Абавязкова зачытаем усе пытанні. А хто падлучаецца, напішыце, калі ласка, як нас бачна, як нас чутно. Можаце нават напісаць, адкуль вы, нам будзе вельмі цікава. Я заўважыла, мы ведзем нейкія гутаркі, там ласкатух ці стрымы, нават у Аба, і проста ўвесь свет у эміграцыі далучаецца, таму вельмі цікава паслухаць, адкуль вы. Хто не ведае нас, гэта відэа-падкаст ласкатухі. Вось мы з Ганнай яшчэ з аднымі дзяўчынамі вядзем. Мы беларускія мэрыкі, і мы вырашылі, як мы пісалі ў нашай аб'яўцы, адкрыць новую рубрыку. Мы звычайна запісваем нейкія, выкладваем тэмы розныя, таму там каму цікава, прагартайце, паглядзіце, можа вы па свайму густу знойдзеце, а зараз у нас новая рубрыка. Мы вырашылі, у нас же такія проста файныя, класныя беларусачкі нашы у эміграцыі, і мы кожны месяц вырашылі рабіць стрымы з нейкай цікавай, вядомай ці малавядомай, але вельмі файнай, ачмурэннай дзяўчынай, жанчынай беларускай. І маем гонар сёння у нас першая ў нашай рубрыцы Марына Зялёная. Беларуская спартсменка, чэмпіёнка там і свету, і Беларусі, і Еўропы, па боксу, тайскаму боксу, кікбоксінгу. Марына актывістка ў Грузіі, і чаліня каардынацыйнай рады, і маці, і проста ачмурэнная дзяўчына. Яшчэ раз вітаначкі, Марына. Вітаначки, дзякую за то, што расказала пра мяне. Дзякую усім, хто нас бачыць, асабліва падзяка беларусам Грузіі, бо мы беларусы Грузіі, мы дыяспара, і ад вас, ад вашых імён я таксама буду нешта гаварыць. Усім прывітанне, і таксама астатняй часткі дыяспары. Памятайце, што мы думаем о вас. І кожны раз, калі вандруем, свайму тэлефануем камусьці, говорю, ну што там, ёсць наша, ёсць, ну давай сустракацца. Так што зараз мы сустракаемся тут. Усім прывітанне. Так, я адразу скажу, што у нас будзе абсалютна такая нефармальная, утульная гутарка, таму пішыце, калі ласка, любыя каментары ў чаціку, любыя пытанні, не чакайце некага афіцыоза, вось проста сабраліся ласкатухі, хто не ведае значэнне слова ласкатухі, гэта такія балбатухі, тыя, хто любяць ласкатаць, вось. І мы проста размаўляем пра рознае. І, дарэчы, я хочу падзякаваць маёй сувядоўцы Ганне, таму што менавіта яна прапанавала першай Марыну. Я Марыну таксама ведаю даўно, але вось Ганна сказала, і я такая, о, клік, так, менавіта трэба Марыну паклікаць. І, напэўна, першае, з чаго мне хацелася бы цябе пытанне задаць, гэта з рубрыкі некага спорта, таму што я вось чалавек, які даволі далёка ад спорта знаходжуся. Мне вельмі цікава пра тваю спартыўную кар'еру распачаць, і менавіта ў такім відзе спорта. Ну, Беларусь, давайте скажем, шчыра такая трошкі у нас кансерватыўная, трошкі патрыархальнае грамадства і краіна, у якой дасюль існуе падзел, вось гэта штосьці мужчынскае, вось гэта штосьці жаночае, і калі жанчына там намагаецца ў нейкія мужчынскія сферы пралезці, ей даже кажуць, ой, ну ты ж уже не жаноцкасць сваю там губляеш, що ты як мужик становішся. І мне вельмі цікава, Марына, пачуць, як увогуле ты прыйшла ў спорт, чаму менавіта бокс, і ці былі ў цябе нейкія ваганні вось гэтыя, ці гэта для мяне, гэта ж для мужчын? Тут шмат пытанняў, калі я саб'юся, паправ мяне, а таксама дадам, што я працавала ў жывой бібліятэкі шмат разоў, тады таму, калі будзе пытанне, якое закранае нешта даволі інтымнае, я магу адмовіцца яго адказваць, гэта нармальна. Таму ўсе пытанні задавайце ў чаціке альбо нейкім іншым чынам. Я часцінёй раблю нешта первае. Ёсць шмат праектаў, дзе я была першая, і потым яны пайшлі. Адныя я магу называць, другія не магу, бо мы все памятаем, што я з'язджала уже з таталітарнай Беларусі. Вось, і я ў бокс прыйшла, таму што я бросила піць, я бросила курыць, у мяне з'явілася шмат энергіі, я не ведала, як гэта карысна патраціць. І тут я прыйшла на трэніроўку па тайскім боксе, бо ўсе астатнія дысцыпліны, не шмат жанчын было, іх не бралі. І калі мне далі бегаць за нейкім хлопцам і біць па яму ў пальчатках, я такая, о, это магчыма рабіць легальна. Вось, і мне вельмі спадабалася.
І так спадабалася, што я спачатку хадзіла на ўсе трэніроўкі, потым я стала хадзіць на трэніроўкі наступны дзень, які трэніраваў мой трэнер у іншым месцы. А потым я, калі ўжо пайшла да свайго трэнера афіцыйнага, які займаўся мной уже больш прафесійна, я трэніравалася 2 разы. І ён ставіў дзяўчат у прыклад і гаварыў: глядзіце, дзяўчаткі ходзяць, і ў іх будуць вынікі. І ў нас насамрэч былі вынікі, і была такая выездка, калі мы выязджалі ўсе, і мы, беларусы, ўзялі золата каманднае, таму што ўсе жанчынкі нармальна ўсіх пабілі, і хлопчыкі білі, то есть мы былі такой спаянай камандай, добрай беларускай, і гэта была магчыма, і спадзяюся, будзе магчыма яшчэ. Таму тайскі бокс — гэта я такая руся. Мне нравится рабіць нешта даволі дамінантнае, і гэта магчыма рабіць на рынге. Цябе яшчэ па галаве пагладзяць, дадуць медальку і кажуць: маладзец, Марыначка, добра атрымалася. Вось, поэтому бокс — гэта мае. А наконт мужчын у спорце, так, я вот скончу. Гэта вялізная складанасць, таму што калі жанчыны з'явіліся як спартоўкі, то там, дзе распадзяляюцца грошы, вырашаюцца розныя пытанні, там усё роўна функцыянеры мужчыны. Калі мы глядзім на гэтыя вот фатаграфіі, там мужчына, і там толькі спартоўкі, альбо нейкая дзяўчына трымае вазон і каравай, каб сустракаць нейкую дэлегацыю. І гэта нераўнапраўе, таму я вывучаю тайскі бокс як дысцыпліну. Я вельмі цікавлюсь шмат чым. Напрыклад, вот учора у меня был семінар па цяжкай атлетыке ад чэмпіёнкі міра па пауэрліфтынгу. Для таго, каб мець досыць кампетэнцыі, таксама мець магчымасць з'яўляцца функцыянеркай, бо у жанчын у гэтых відах спорта шмат розных складанасцей, звязаных з тым, што яны ў такім падчынённым палажэнні, што ли, выглядзе. Дзякую, я адказала. Марына, тады мне да цябе пытанне. Ты трошкі зарыентуй нас па часе. Колькі табе было прыкладна гадоў, як ты пачала гэта ўсё? Ты сказала, што кінула піць, курыць. Это які ўзрост прыкладна? Это прыкладна 26 гадоў. 23 гады я ставіла эксперымент. Я 1 год не глядзела тэлевізор. І гэта было складана, бо ў мяне ў сям'і ўсе глядзяць тэлевізор, тэлебачанне. І калі я перестала яго глядзець і пачала толькі слухаць, я такая ляжу у сябе ў комнаце і слышу, як бацькі слухаюць гэты тэлевізор, гэты Петрасян, гэты вот Сіпатый, вы ведаеце пра каго, так. Потым нейкая рэклама, потым нейкія надоі і гэтак далей. І я перасэнсавала ўсё навакол, і гэта быў такі час, калі я паглядзела самую большасць відэакантэнта, бо я глядзела фільмы ў сябе на сеткі і пачала чытаць аўдыакнігі, або зразумела, што ёсць такі лакальны шум, які зніжае магчымасць чалавека асэнсоўваць жыццё вакол сябе. Вось. І тады я пачала актыўна займацца спортам. У меня быў такі гадавы абанемент у спортклуб «Багіра», і я хадзіла там на 2-3 трэніроўкі падрад, столькі ў мяне энергіі, і так мне павезло з мітахондрыямі. Клас. Слухай, вяртаючыся да спорта, да, вось мне цікава, відавочна, што твой спорт пастаў рэальна вельмі важнай часткай твайго жыцця, да, ён паўплываў. І ці былі моманты, калі ты ўсё ж такі жадала кінуць? Заўсёды так ведаеш класная гісторыя, што там чэмпіёнка ўсё рабіла, збоку выглядае, што так, як ты сказала, прыйшла, хлопцу калаціла, там усё атрымлівалася, але былі моманты, я ўпэўнена, што такі, калі пайшло на зніжэнне. Што стрымала і калі гэта было? Гэта як у адзіным фільме монтаж, так? То есть, конечно, калі мы глядзім жыццё спартоўца альбо спартоўкі, мы бачым, як яны там класна перамагаюць, але ж усё не так. У такіх спартсменаў, як у мяне, у нас ёсць гіперфокус.
гэта людзі, якія здольныя, напрыклад, у мяне бацька ныне пакойны ўжываў алкаголь, і як людзі, якія выраслі ў сям'е, дзе ёсць алкаголік, у нас ёсць созависімыя адносіны, і гэта ўсё даволі добра уплывае на заняткі спортам, бо калі няма магчымасці займацца суадносінамі, напрыклад, з алкаголем, альбо з цыгарэтамі, альбо з ежай, не ведаю, там, калі вы купляеце нешта ў крамах, так? Вось, вы можете займацца спортам. І бывае так, што ты зафокусіраваўся, год-два, ты працуеш, потым цябе можа адпусціць, альбо ты пачынаеш нейкія адносіны з чалавекам, а не са спортам. І даволі часта раптам спартсмены уходзяць у адносіны, у іх з'яўляюцца дзеці, напрыклад, сям'я, потым яны вяртаюцца ў спорт, потым яны ізноў адходзяць. То есть вот гэтыя прылівы, адлівы, гэта нармалёва ў спорце. У мяне таксама гэта было, і калі я займаюсь трэніроўкай зараз у Грузіі, я разумею, што іным разам чалавеку патрэбна адпачыць, і бывае так, што это і год, і 2, і 3. Бо ў мяне быў перыяд, калі я даже не хацела глядзець на баі. А зараз у мяне ўжо ўсё нармальна, я адаптавалася, я магу і глядзець, магу і трэніраваць, то есть мяне не выносіць так, як раней, таму што я знайшла нейкі ўнутраны баланс, і калі мяне крыху перакрывае, я вось магу пайсці там палітыкай пазаймацца, магу з дзіцём пазаймацца, магу кватэру прыбраць. Я яшчэ вельмі люблю кусты стрыгчы такімі вялізнымі нажніцамі, калі ты выходзіш во двор і бачна, хто тут альфа, калі ты там чык, і таўшчынёй з руку ў цябе дрэва ўпала. Вось, таму я шукаю баланс, і ён дапамагае з гэтым гіперфокусам жыць, бо для чалавека крайне складана жыць у спорце, у вялікім спорце без нейкіх адпачынкаў. Тады яшчэ ад мяне пытанне, пакуль Воля так не размецілась. Марынка, ну, ты казала про што ты ламаеш мужчынскія і жаночыя стэрэатыпы. Я сама была гуляла з хлопцамі ў баскетбольнай камандзе. Я ведаю, што хлопцы, калі ты вот з імі на ўзроўні, то яны цябе не ўспрымаюць як жанчыну. Яны ты такі, бро, яны там ужо табе жарты як з хлопцам, то бок, як у мяне свая гісторыя, я хочу пачуць твою гісторыю. І як ты заставалася гэтай жанчынай, ну і ты скажаш, вот, да, дамінацыя, эмоцыя, і з альфа-самцамі, которые вось приходзяць якраз в гэтыя спаборніцтвы бароцца, і ты тут яшчэ большая, да, жанчына, кажуць, у Амерыкі з вялікімі яйкамі. Таму як ты з гэтым, вось, ну, вот, у цябе былі тут стэрэатыпы ламаліся, распавядзі якую цікавую гісторыю. Ну, моя практыка дазваляе мне думаць, што гэта вырашаецца, калі ты працуеш больш, чым мужчына. Гэта складае шмат праблем адразу. Па-першае, па-другое, я спадзяюся, што на працы я працую, а калі ў мяне ёсць адносіны, я займаюся адносінамі, лепш гэта не сумяшчаць, таму што пачнецца гісторыя з адносінамі, хто каго, хто важнейшы, чаму ты мяне не слухаеш. І ў мяне, напрыклад, вот сын, хлопчык, і калі ён прыходзіць на мае трэніроўкі, я бачу усю гэту групавую дынаміку, як ён на мяне права імее, як ён хоча, каб я яго слухалася, альбо толькі яго слухала і гэтак далей. І это складана, і калі ёсць магчымасць, я стараюсь не сумяшчаць адзінае з другім і з трэцім. Дякую. З хлопцамі заўсёды нармальна, бо у мяне сістэма трэніроўкі, я такі трэнер, які как праектар. Так, я не буду становіцца ў пары з мужчынай, мне гэта не трэба, да і з жанчынай, бо праца трэнера гэта навучыць чалавеку, што ён можа з тым, што ў яго ёсць. І я вельмі люблю ламаць людзей. У мяне былі такія выпадкі, калі я прыхадзіла на трэніроўку, і так, ну, камусьці там прысвяціла злёгка, што чалавек вырашыў, што яму не трэба займацца гэтым відам спорта, ну, напрыклад, мужчына. Вось. Таму, ну, ёсць такія трэнеры, якія стаяць у парах, якія ламаюць, это мужчыны, ну, ім трэба, вот, яны фарміруюць групу. Гэта розныя тыпы людзей, і я думаю, што на кожнага і на кожную знайдзецца свая групоўка, якая будзе падтрымліваць. Ну, і ў мяне таксама же, вось тут, напрыклад, у Грузіі, у мяне, у людзей амаль ва ўсіх няма страхоўкі.
І калі мы будзем тут рабіць мясістае мачылава, вельмі складана потым будзе, бо яны скончваюцца 3-4 месяцы, і чалавек пападае ў лякарню, і гэта будзе складана, таму я больш нацэлена на тое, каб людзі пабачылі сябе, а не якая я там класная, прыгожая. Гэта значна, ну, мацней, я так думаю, калі чалавек бача сябе, а ты толькі яму гаворыш: а глядзі, якой ты клёвый. Бо людзі прыходзяць, яны вельмі крутыя, вельмі клёвыя, яны шмат чаго могуць, але ў іх ёсць стэрэатипы, якіх у мяне ўжо няма. І яны глядзяць на сябе ў зеркала, не бачуць сябе, свае шыкарныя цела і тое, што яны ўжо перамаглі таго, што яны з'явіліся на свет. Напрыклад, калі я была цяжарая, сваім дзіцём я лежала па клініках амаль 4 альбо 5 месяцаў. Я бачыла, як жанчыны ляжаць цяжарыя, і ў іх не атрымліваецца зрабіць дзіця. А гэтыя людзі, яны ўжо дарослыя, іх нехта вынасіл, выкарміў, яны вывучыліся, яны прыйшлі ў зал бокса і гавораць, што яны там нехта тоўсты, нехта такі, не такі, гэтак далей. Ну, это же немагчыма, вы ўжо клёвыя, вы ўжо перамаглі ў гэтым спаборніцтве пад назвай жыццё. Класна, адразу все захацелі запісацца да Марыны на трэніроўкі. Каб мне хтосьці сказаў: ты не тоўстая, ты клёвая, давай ідзі. А я яшчэ хацела пажартаваць у мінулае, што Марына сказала, што дагэтуль у мяне была толькі адна праца мары. Я калісьці там у сваіх сацсетках дзялілася, ведаеце, такія відосы ёсць, дзе бары, дзе ты прыходзіш, выпіваеш шот, і дзяўчына табе барменша б'е па твары. Я такая: о, гэта моя праца мары. Цяпер, падаецца, я знайшла іншую. Это ў боксе, як это Марына сказала, афіцыйна біць нікага мужчыны, табе за гэта нічога не будзе. Так. Я, кстати, працавала на такой барнай стойке. У мяне был коктейль «Пупок». Расскажи, что там, что за ингредиенты? Ну, гэта был такі адаптаваны да месца, дзе ён знаходзіўся, бар «Дзікі кайот». І быў такі коктейль, калі ты там адзяваеш каску, выпіваеш, і тебе сверху там лупяць і гэтак далей. А ў мяне быў які коктейль? У мяне ў «Пупок» наліваліся марціні, клалася, значит, гэта, ну як яна, зелёная такая аліўка, і солі побач, і яны, ну, вылізывалі соль, з'едалі марціні, выпівалі з пупка. І на тот момант, калі марціні наліваўся, трэба было уцягнуць жывот, каб больш улезла. І даволі быў папулярны коктейль. Ой, вот такие цікавыя моманты жыцця Марыны. Клас. Слухай, Марына, а вось таксама ў тэму пра мужчын, пра ўсё гэта. Ці былі ты сведкам якісьці такіх, ты шмат была на спаборніцтвах, там сама з дзяўчынамі камунікавала, спартсменкамі, вось такога адкрытага сексізму? Нават я літаральна нядаўна бачыла нейкае відэа ў інстаграме, вось не скажу, якой краіне, там нейкія стаяць спартсменкі, баскетбалісткі, і там трэнер падыходзіць і прям яе за валасы цягне, ну ці штосьці такое, ці якісьці мужчына сказаў: фу, да я не буду з табой там трэніравацца, таму што ты жанчына. Ці была ты сведкам некага такого прям мізагінії? І удзельніцай, і сведкай. І калі я трэніравалася, я, напрыклад, калі ў мяне трэнер, у нас быў папулярны трэнер, он і зараз з'яўляецца папулярны, жаль, што крыху, ну, ебатька. Вось. І калі ён з'язджаў па сваіх справах або кагосьці вывозіў на спаборніцтва, мы трэніраваліся самі. І я пайшла ў зал бокса нейкі і гавару: дайце мне ў вас тут месяц патрэніравацца. І гэты мужык, ён мяне так спужаўся, ён выганяў мяне з гэтага зала. Па-перша, у іх не было апранальні для жанчын. Я гаварыла: я прыйду ўжо адзетая, ну не хвалюйся, я тут не буду здымаць. А вось, а па-іншае ён гаварыў, што женщина на карабле быць беде. Но я пришла, и уже на начале разминки он понял, что все нормально, и он меня не прогонял, и я месяц тренировалась у гэтай школе дзюшоровской по боксу, у вялізнай группе, и все было нормально. Ну, и он был такі спокойный потом уже. І гэта было часцінёй. У нас, напрыклад, у клубе некаторыя хлопчыкі не стаялі з дзяўчынкамі, бо ім было зашкварна, у іх был вопыт, а у нас гэтага вопыта не было, бо калі мужчыны баксіруюць і калі яны выходзяць у фінал, гэта ўжо такі ўжо стальны хлопец будзе. А ў дзяўчынак крыху менш баёв і ў іх менш вопыта, таму жанчыны ў той час былі не столь адукаваныя. Але гэта хутка змянілася, бо шмат жанчын пайшло ў групы,
і трэнеры зразумелі, што залатая медаль жанчыны яна не адрозніваецца па кошту ад мужчынскай, да і менш трэніраваць трэба. Вось, просто трэнеры не ведалі, што рабіць з жанчынамі, бо гэта такая складанасць, і яны як бы пачыналі з гэтага. А калі я першы раз паехала ў Таіланд, мне не давалі зайти на ринг, и он хотел, чтобы я поползла под канатами, но я такая сделала вид, что «Sorry, not understanding», и перепрыгивала. И в любом случае у меня такая весовая складаная 71 килограмм. Мужчины не очень хотели со мной стоять тогда в Таиланде. Мне приходилось делать что-то неприятное, там, трогать ногой лицо мужчине, чтобы он разозлился. То бок ты правакавала. На жаль, зато я вельмі добра стаю ў клінчы, і калі мне трэба, я прыхажу, цепляюся, і мяне ўжо не скінуць як павучка альбо клешчыка. Гэта такая была складанасць. Марына, раскажы, а колькі цябе зараз у групе займаецца пераважна большасць жанчын, ці ўсё ж такі мужчыны прыходзяць да цябе таксама такой же як бы колькасці, як і жанчыны? У мяне ёсць і жанчыны, і мужчыны, у іх ёсць тут свае хвалі. Іным разам у мяне больш мужчын, іным разам больш жанчын. Я не вельмі жадаю падзяляць на жаночыя і мужчынскія групы, бо гэта такая сегрэгацыя, якая не вельмі добрая насамрэч. Па-першае, для жанчын, бо жанчыны не заўсёды любяць працаваць з жанчынамі. А па-другое, для мужчын, бо калі ёсць жанчыны, мужчыны значна лепшэй працуюць у групах. Яны вельмі дынамічныя, матываваныя, яны прыходзяць з поднятай галавой, такія ўсе лебедзі. Вось, і гэта добра уплывае на ўсю групу. Але я рабіла жаночыя трэніроўкі, бо ў Грузіі на тот момант гэта было, можа, недастаткова для мяне. І даже фотаграфавала іх, каб павялічыць колькасць контента. Я і так зараз у сябе на маіх экстрэмісцкіх старонках шмат відэаконтента раблю з жанчынамі, каб жанчыны ведалі, што магчыма вось так, што ёсць жанчыны, якія любяць падрацца, што ёсць жанчыны, якія пачаткоўцы, што ёсць жанчыны, якія стаяць з мужчынамі. То есть усё я пытаюся паказваць людзям, каб у тых, для каго недастаткова інфармацыі, каб яна з'явілася, яны паглядзелі такія, я магу. Вось. Дарэчы, тут пакінулі табе каментар, Настася. Цалкам пачаткоўца была на трэніроўках, насамрэч бяспечныя прасторы ў цябе. Так што, Марына, табе прывітанечкі ад Настасі. Дзякуй, Настася. Прывітанне, Настася. Настасія, хацела яшчэ запытаць, калі волю дазволіць, наконт таго, што перайсці ў тэму больш актывізму. Амаль 4 гады, як ты пераехала ў эміграцыю, да? Але ты звязана з... 3 гады. Я 3 гады. 26, 23. Я там чомусь думала, што ўжо 4-й год ідзе. Карацей, ты паяўляла пра тое, што вось таксама трэніроўкі — гэта тэрапія для экс-палітвязняў, людзей, хто быў за кратамі. І вось распавядзі, як у цябе з гэтым, ці атрымліваецца, ці людзі прыходзяць, і сапраўды гэта такая свайго роду тэрапія, якія вынікі і ўвогуле якая гісторыя гэтага? Я даже могу сказать, что не далее, як амаль учора-пазаўчора был такі тэкст, што адна вельмі паважаная дама шукае сябе манікюршу і трэнера по боксу. Гэта ж не просто так. Поэтому я рекомендую не хвалявацца, займацца целеснымі практыкамі. Гэта не толькі бокс. Людзі, якія зневолены, а у нас асобны случай, выпадак у нас палітзневоленыя, яны некую колькасць часу жывуць у такіх умовах, дзе яны не павінны знаходзіцца. І гэта вельмі траўмуе. І калі мы працуем з траўмай, то это займае шмат часу. Шмат часу, напрыклад, 3 гады, альбо 4 гады. То есть колькасць дзён, праведзённых у няволі, памножаная на колькасць дзён, праведзённых у няволі. І то не факт, што гэта траўма сама рассасецца. І вось праца цераз цела — гэта вельмі добра,
Таму што калі чалавек траўмаваны гэтымі ўмовамі, ён не кожны дзень хоча гэта асэнсоўваць, бо для гэтага трэба мець сілы нейкія, так? А такой магчымасці ў чалавека можа не быць, бо ён на нуле альбо ніжэй за нуль. І вось цераз цела шмат з чым можна папрацаваць. Напрыклад, дыханне выраўніваць, асанку выраўніваць, даваць магчымасць з'явіцца эндарфінамі. Любыя трэніроўкі, гэта не толькі бокс, гэта добрая праца з класічнай дэпрэсіяй, але калі вы займаецеся больш за 9-10 месяцаў, і калі вы проста ходзіце, хаціце альбо вы не хаціце, то прыхадзіце, вам будзе значна лягчэй. Што гаварыць пра нашых палітзняволеных і палітзняволенак, яны даволі актыўна займаюцца адаптацыяй, але мы не гатовы да таго, што чалавек прыходзе і ён уже прынёс сваю болю з сабой, і ён гэтым хоча з намі падзяліцца, але мы не заўсёды хацім гэта бачыць, бо прыходзіць вот гэта калектыўная віна, калі ты не можаш нічога зрабіць, калі ты думаеш, кожны раз, калі я размаўляю з палітзняволенымі, я ў сябе ўнутры сябе гавару, гэты чалавек сидзеў за мяне, бо я не сидзела, я з'ехала з маленькім дзіцём, ён сидзеў за мяне, і чым я магу ім памагчы, я стараюся дапамагчы. І вось класічныя заняткі любым відам спорта, потому што людзі прыязджаюць крыху хворыя, гэта і дыхательныя практыкі, гэта і йога, гэта і басейн, гэта і бокс, калі досыць моцны. Ён дапамагае чалавеку адаптавацца, пачаць нармальна дыхаць, перастаць складываць рукі за спіной, пачаць займацца ў некай прасторы, дзе людзі гавораць то, што робяць, і робяць то, што гавораць. Да, бо гэты вот дысананс, калі цябе гавораць адно, а насамрэч ты ведаеш, што гэта другое, гэта таксама расслаивае нашу псіхіку на некалькі слаёў. Таму калі ёсць магчымасць, я рэкамендую займацца любымі відамі спорту, куды цянець. А тот, хто прыязджае пасля палітзняволення ў Грузію, у мяне ад нашага блока ёсць невялічкі данат, і калі чалавек прыйдзе, і ў яго будзе магчымасць пазаймацца, не ўкладае туды грошы. Экіпіроўка ў мяне ёсць, і жаданне таксама. Як файная ініцыятыва. Я яшчэ ведаю, Марына, што ты працавала ці працуеш нават зараз з людзьмі з асаблівасцямі. І ты ўвогуле, я памятаю па нашым мінулым гутаркам, мы там пра КР размаўлялі, і ты вось вельмі адвакавала за іх. Распавядзі трошкі пра гэтую тэму, чаму вось цябе вось так дбаеш ты пра іх і як праходзяць гэтыя заняткі? У мяне заўсёды ў маём жыцці былі навакол людзі з асаблівасцямі, і я разумею, што бывае з іх асяроддзем і што бывае з гэтымі людзьмі. І калі ёсць магчымасць, я заўсёды прапаную зайсці ў зал, бо гэта важна фіксаваць. І, напрыклад, у мяне быў праект, калі мы працавалі з людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі, і я ведаю, што некая колькасць гэтых людзей потым пайшла ў залы трэніравацца, і некая колькасць трэнераў паглядзела на гэта, зрабіла вынікі і пачала іх трэніраваць. Гэта вельмі важна, бо гэта інклюзія. У Грузіі няма такой інклюзіі, але вот зараз у мяне ходзе хлопчык з кахлеарным імплантам, і ён вельмі сметлівы, і опять же, вот як жанчыны, якія ў боксе, да, людзі з асаблівасцямі, яны павінны быць яшчэ крыху сметлівее, нежели астатнія, таму што ў яго наконт гэтай асаблівасці, яму трэба паглядзець, і можа ён нешта недаслыша, яму трэба ўсё счытаць. І вось калі трэнер умее з гэтым працаваць, то гэта пашырае магчымасці для ўсіх астатніх. І калі да вас звяртаецца такой чалавек, вы просто паспрабуйце. Методик вялікае мноства. Гэта все мультидисциплинарная гісторыя, калі вы можете спытаць у любого рэабілітолага, абілітолага, што з гэтым чалавекам рабіць, і ён вам дасць некалькі парад, і гэта вам дапаможа працаваць з гэтым чалавекам. Вось. Так, тут у чаціку далучаюцца, пішуць вітаначкі. Хто не чуў, у нас тут нефармальная гутарка утульная, таму ускоквайце ў гутарку, пішыце вашыя думкі пра ўсё, што мы казалі, пішыце вашыя пытанні. Вось мы пакуль спорт абмяркоўваем, хутка перайдзем да іншых тэмаў. Мяне апошняе пытанне па спорту. Ось
Ты прыйшла ў спорт даволі, я не ведаю, гэта лічыцца позна, ці я не ведаю, як прыходзяць у бокс, у 26 гадоў. А ці ёсць нейкі ўзрост, калі вось дзяцей трэба адправіць, каб яны прафесійна займаліся, ці чалавеку, і калі не позна яшчэ, ці рана, які звычайна ўзрост? Я прыйшла позна, не было такіх спартсменак, гледзячы на мяне, з'явілася спартсменка на 5 гадоў мяне старша. Яна потым, можа не на 5, можа на 3, я не памятаю, Леначка, твой ўзрост. Цудоўная спартоўка, таксама вельмі мэтанакіраваная. Вось. І кожны раз, калі я рабіла медасмотр, мая доктарка думала, што гэта апошні. Але я трэніравалася і ездзіла бы далей. Для мяне паднялі рамку да 35 гадоў, але проста не было грошай, каб я выступала. Я рэкамендую ўсім, хто хоча займацца спортам. У любым узросце, напрыклад, у мяне была трэніроўка для жанчын па самаабароне, гэта было 85+. Канешне, трэба ўлічваць, што ёсць і прэменапаўза, і менапаўза, што ёсць асаблівасці, ёсць астэапароз, ёсць сахарныя дыябеты і гэтак далей. Але жыццё вельмі доўгае, людзі жывуць зараз вельмі доўга. І я рэкамендую вам займацца спортам і шукаць чалавека, які вас возьме да сябе і будзе гэта рабіць. Напрыклад, я працавала з універсітэтам залатога веку, і яны шмат мне далі чаго, у сэнсе бачання, што можна рабіць з людзьмі сталага ўзросту. Я зараз практыкую з задавальненнем, і я думаю, што гэта тэма інклюзіўная. Гэта магчымасці, якія павінны быць для ўсіх. Але проста наша асяроддзе не так хутка змяняецца, як нам бы гэтага хацелася. Але гэта такія добрыя справы. Калі людзі паказваюць, што давайце будзем трэніравацца, тады ўсе падхапліваюць і пачынаецца цудоўная тэма. А магчыма і прафесійны спорт. Да. Ось, Марина, так раз закранула. Я слухаю тебе, разумею, что по сутнасці тое, што трэба, што таксама сацыяльны актывізм, да, дапамога экс-палітвязням, людзям з асаблівасцямі. Ты заўсёды несеш голас жанчыны, УКР, у іншыя месцы пра тое, што як важна, каб жанчына прысутнічала любым дыялогу, то не толькі што там прыгожая палавіна чалавечства, да, я памятаю, як перад выбарамі ў координацыйную раду, як ты выказвалася, твоя пазіцыя. Вось ты мне скажы, ці дае спорт сілы табе для актывізму, ці наадварот, актывізм дае табе сілы на спорт? Бо ты як бы на пачатку казала, што ты прыходзіш так класна, это тэрапеўтычна, але вось дзе ўсё ж такі цябе тое, што зараджае больш за ўсё? Я думаю, што гэта мультидысцыплінарнасць, якой нам зараз не хапае. Усім, бо та сістэма адукацыі, якой мы нарадзіліся, гэта бяры свой шлях і ідзі па яму ўсё жыццё. А тое, што ўвесь шлях тебе сустракаецца нешта дадатковае, гэта не бяры, бо спорціцца твая адукацыя. Вось, мне вельмі дапамагае спорт, бо гэта такая решотачка, можа, хто памятае, былі такія перфакарты. Вось, і у цябе на старонке напісана шмат літар, ты накладаеш эту перфакарту на эту старонку і бачыш, там нешта вумнае напісана. Вось, і спорт, спартыўныя трэніроўкі, рэгулярнасць іх, мая прысутнасць як трэнеркі на мерапрыемствах, яна дадае мне такой рытм, дзе я прачынаюся, іду на трэніроўкі, зачынаю зал, і потым іду дадому, дзе я хочаш, не хочаш, там альбо на скакалкі папрыгаю, альбо на індывідуальныя трэніроўкі папрацую неяк рукамі і памашу. І гэта мне дадае магчымасці думаць аб астатніх справах, як перфакарта майго жыцця. Выдатнае параўнанне. Ну, клас. Так, я тут гляджу, нам у чаціку уже накідалі шмат пытанняў. Я думаю, мы можам перайсці пра Грузію, пра актывізм у рубрыку. Так, я бачу ўсе пытанні, зараз іх па чарзе буду зачытваць. Напэўна, першае, вось гэтае давайце. Як зараз рэчаіснасць беларусаў у Грузіі выглядае як пастка, не даюць ні віз на выезд, ні міжнародныя аховы, а пашпарты скончваюцца. І тут яшчэ ў дадатак Настасья, ну ладно, потым, давайте па чарзе. Да, дзякуй. Я думаю, што мы не гатовыя былі да таго, што адвакацыя займае столькі часу. І самая складанасць састаіць у том, што ў нас ёсць палітычныя актывісты і няма исполнительной власти, да? Как это на беларускай мове? І вось
Выканаўчая ўлада — это тое, ведаеце, як есть такая прысказка, мы думалі, што яны дарослыя, а потом атрымалася, што адзіныя дарослыя тут гэта мы, а вакол нас толькі дзеці. І вось неяк атрымалася, што ў Грузіі зараз выканаўчая ўлада залежыць ад нас, тых, хто зараз з'яўляецца ў Грузіі беларускай дыяспоры. І гэта і добра, бо ўлада, якая сакраціла свае нейкія дзеянні, дае нам магчымасці рэалізавацца, ну а па-другое, дадае нам шмат складанасцей і фактычна адмяняе наша грамадзянства, не адмяняе грамадзянства. Ну, гэта наша наяўнасць, мы ў гэтым жывём, таму і візы, і адмовы ў пашпартах, і тое, што людзей не пускаюць, робіцца пад пакровам ночы. Трэба гэта публічыць, наколькі гэта магчыма. Трэба звяртацца да тых людзей, якія гэтым займаюцца. У нас есть і амбудсмен, у нас есть суд па правам чалавека, у нас есть прэса. У нас ёсць розныя арганізацыі, якія могуць агучваць ананімныя кейсы, памятайце аб гэтым. Можа, мы не ведаем, хто яны, дзе яны есть, што яны таксама есть. Трэба падымаць нашы пытанні ў паветры. Ну, напрыклад, я часцінёй так раблю. І такім чынам я спадзяюся, што нешта будзе разрулівацца. Ну і трэба разумець, што, напрыклад, ні адна краіна не павінна прымаць грамадзяніна другой краіны. Даже сваіх, бывае, не пускаюць. І таму мы тут не планавалі гэта ўсё. Я таксама не имею палітычнай адукацыі, не имею адукацыі чалавека, які займаецца нейкімі дамовамі. Але вот прыходзіцца атрымліваць такія веды, напрыклад, кожны тыдзень у мяне адзін урок англійскай мовы. Я так нармальна і беларускай мне было досыць, і расейскай, якая у мяне была асноўной. Но зараз я вывучаю ангельскую, каб мець магчымасць камунікаваць і вырашаць нейкія справы. І шмат людзей, якія з'язджаюць, яны, напрыклад, не даюць свае кейсы у суд па правах чалавека. І такім чынам тыя людзі, якія робяць беззаконне, яны гэта прадаўжаюць рабіць. Создае складанасці, бо мы прывыклі, што мы людзі і людзьмі нам надо звацца. А тут аказалось, што каб звацца чалавекам, цябе трэба яшчэ даказаць, пахадзіць па розных інстанцыях і даказаць, што ты не буевеснік. Вось, поэтому складанасці з беларусамі Грузіі гэта вельмі кепска. Але сколькі я тут пабачыла класных людзей, магчымасцей і таго, што людзі робяць, каб падтрымаць адзін аднога, гэтага хопіць на вялікую кнігу, калі я буду яе пісаць у сваей старасці. Вось, поэтому пока з пашпартамі, з візамі вось так. Напрыклад, у нас быў консулка, кансуліня, не ведаю, у амбасадзе польскай, якая падчас сваёй работы адказала шмат каму з беларусаў, у якіх былі даволі бачныя кейсы, бо гэта другая праблема. Калі людзі з'язджаюць з Беларусі, у іх не досыць у них доказаў, таму што калі яны жывуць в Беларусі, все, што можна, яны вынішчаюць, бо гэта бяспека. І потым, калі яны выязджаюць ужо вымушана, бо рэпрэсіі гэта такое, што можа дакрануцца да кожнага, яны не ведаюць, як ім даказаць, што яны класныя і што ім патрэбна, напрыклад, віза ў Евразвяз, бо яны там хочуць вучыцца, альбо ў іх там для іх ёсць праца, альбо там ёсць родныя. І ў гэты час, канешне, было б добра дапамагаць людзям, бо мы ведаем кейсы, калі чалавек жыў пад прыкрыццем, у яго было і грамадзянства, і даволі публічная праца, але гэта быў агент КГБ. А тыя людзі, якія ўсе прадэмакратычныя, якія падтрымліваюць усё добрае супраць усяго плохога, яны не могуць атрымаць візы для таго, каб пачаць на нейкі час новае жыццё, напрыклад, у краіне Еўразвяза. Вось. І з гэтым таксама трэба размаўляць, дамаўляцца і агучваць гэтыя кейсы, таму што ўсё кепскае робіцца пад пакровам ночы. Поэтому, калі у вас ёсць такая магчымасць, агучвайце то, што происходит. Гэта, магчыма, не зробіцца зараз, но вы ведаеце, што нейкія рэчы могуць пераламіць горб большому і толстому старому верблюду. Да, абсолютно згодна з тобою, Маринка. Марина, скажи, ти організація, ти сказала, звертатися у організації,
ты можаш зараз парачку, ну, сказаць, і куды звяртацца, калі вось людзі маюць нейкія такія свае кейсы? У нас ёсць, па-першае, кабінет, офіс. Я ведаю, што з нейкімі кейсамі яны працуюць. На жаль, я не магу гаварыць больш падрабязна, таму што бывае так, што людзі, якія звяртаюцца з кейсамі, гэта ўсё, ну, такая дакранальная інфармацыя, таму спрабуем пісаць у кабінет, па-першае. Па-другое, у нас есть некалькі арганізацый, якія дапамагаюць іным разам выехаць, ёсць нейкія пуці, шляхі, у тым ліку працоўныя. Вось, поэтому вы можете написать партызанкам, якія дапамагаюць і кансультуюць іным разам. Вы можете спрабаваць пісаць амбудсмену грузінскаму. Пішыце, калі гэтых лістоў будзе 180, ведаеце, не ўсімі лістамі можна пацірацца. Іныя прыходзіцца чытаць, складываць і думаць, што з гэтым рабіць. Потым у нас есть управление по делам беженцев. Туда таксама трэба прыходзіць са сваімі кейсамі і гаварыць: глядзіце, у нас ёсць беларусы. Можна размаўляць з такімі людзямі, як я, і іншыя праваабаронцы, якія ёсць у Грузіі. Напрыклад, у нас есть цудоўны чалавек Роман Кісляк, дай Бог яму здароўя, вынесці ўсё то, што ён ведае і робіць. Вось. І іным разам вы можете спрабаваць агучыць. Можа, мы не зможам нічога з гэтым зрабіць, але мы можам это падлічыць, гэта можа быць у нейкіх адчотах, і некаторыя адчоты іным разам спрыяюць таму, што з'явіцца спісак, і вы з'едзеце з Грузіі. Это не абавязкова, гэта можа дліцца некалькі гадоў. Чаму гэта такая складанасць? Беларусы ніколі не былі людзьмі трэцяга міра. І ўсё, што мы ведалі пра вандроўкі, это тое, што ты выязджаеш са сваёй краіны, вяртаешся, калі ў цябе згубіўся паспарт, ты ідзеш па даведку і едзеш. А зараз атрымалася так, што нас амаль лішылі магчымасці вандраваць, калі ў цябе скончыўся паспарт. У нас нет магчымасці прадаць сваё жытло, нейкую маёмасць. Так. І яшчэ ты можаш аказацца ў нейкіх спісах, і, напрыклад, пасля візарану цябе там не пусцяць у краіну, дзе ты жывеш. Альбо не выдадуць візу, дзе ты хочаш жыць, у тебя ёсць праца. І мы не ведаем, як з гэтым жыць. І тое, што зараз робіцца, усе гэтыя крокі, яны вельмі патрэбны нам, каб зразумець, па якім шляху нам ісці. І гэта датычыцца не толькі Грузіі, у нас жа ёсць розныя краіны, і ў розных краінах ёсць свае шляхі. І калі мы гэта будзем рабіць, мы зразумеем, што нам рабіць далей. Ну, ёсць яшчэ варыянт альбо ішак, здохне, альбо падзішах. Ну, давайте мы будзем думаць аб тым, што людзі хочуць жыць зараз, і такім чынам трэба зараз спрабаваць вырашаць гэтыя складанасці. І мы не ведаем, што ёсць механізмы, напрыклад, дэпартацыі, калі ты можаш спрабаваць дамовіцца з іншай краінай, которая тебя прыме. Ёсць механізмы дамоў цераз управление по делам беженцев. Яны не працуюць зараз з Грузіі, но мы ж не ведаем, што будзе потым. Бо такія справы могуць мець накапительны характар. Таму мы зараз вот гэта ўсё вывучаем, ці на лодке нам плыць, ці нам верблюдзе нам ехаць, ці нам рабіць нейкія дадатковыя там ёмкасці у машинах, фурах і спрабаваць цераз межы нейкія прабівацца. Вось. Але мы навучымся, беларусы вельмі сметлівыя, і тыя, хто хоча, ну, будуць там, дзе яны хочуць. Так. Марына, якраз хто глядзіць, хто не з Грузіі, там, або, напрыклад, з Амерыкі, іншых краін, трошкі дам крок назад, тое, што я чытала з інтэрв'ю Марыны. Зараз каля 13 тысяч беларусаў у Грузіі, якія просяць прытулак, маюць статус як бы падвешаны, тому што дзяржава не хоча прызнаваць іх палітычнымі асалай, не даваць ім прытулак, таму што такім чынам не прызнаюць дыктатуру ў Беларусі, так як ты казала. А калі... Я по лічбах. Давай, Ганна. У нас ёсць дыаспара ў Сакратвэла, гэта каля 12 тысяч. Але, канешне, ёсць людзі, якія не былі на гэтых перапісах, альбо яны жывуць і не гавораць аб гэтым нідзе, альбо яны только прыехалі, а потом уедуць і гэтак далей. Ну вот 12 у нас прыкладна ёсць. Некая частка з гэтых людзей, у іх скончыліся дакументы, яны не могуць вяртацца. І ў Грузіі не існуе механізма
на даны момант выдачы, напрыклад, нейкага дакумента для перамяшчэння цераз мяжу, як гэта робіць Польшча, напрыклад. Так? І такім чынам гэтыя людзі ўсё, што маглі зрабіць, яны падаліся на міжнародную абарону. Але Грузія зараз прынцыпова не дае нашым грамадзянам міжнароднай абароны. І ў нас ёсць некаторыя кейсы, ну, напрыклад, як мой, дзе мяне дэпартамент па міграцыі прызначыў ахвярай, не ахвярай, а как это, международной погрозой для Грузии. Да? Международная, ну, опасность. У меня даже справка есть такая. Вот. И сейчас я пошла в суд, и я чекаю у суде, суда уже год, напрыклад, да, и буду чакаць далей, скоро будзе 1,5 гады, бо такія справы просто не двигаюцца. Яны не ведаюць, што з гэтым рабіць, бо гэтыя словы, якія там они пишуць у дакументах, яны выглядаюць вельмі смешна. Некая колькасць гэтых людзей пашла уже у суд по правам чалавека. У нас есть человек, якому адмовілі, і суд по правам чалавека сказаў: калі ласка, не высылайце, мы вас просім как краіну не высылаць гэтага чалавека, бо там яму пагражае смяротнае пакаранне. Але гэтыя людзі зараз павіслі паміж небам і зямлёй. Такіх кейсаў у прошлым годзе было каля 86, але зараз гэтая колькасць павялічваецца, і нягледзячы на тое, што Грузія змяніла закон о международной обороне, и податься, войти в эту процедуру застаётся ўсё больш складана, ўсё равно ў гэтым накапителе павялічваецца колькасць людзей. І вось гэтыя людзі, яны павіслі паміж небам і зямлёй. І зразумела, што у нас ёсць розныя адмовы, напрыклад, што у Беларусі нема гарачых канфліктаў, таму калі вы вяртаецеся, вам нічога не пагражае. У мяне есть такія паперы. Вось. Альбо недастаткова доказаў, каб даць вам міжнародную абарону. І гэта ўсё доказы, напрыклад, калі чалавек звязаны дзе-небудзь у міліцыі, дае паказанні на камеру, но для дэпартамента па міграцыі сакратвельскага гэта не доказ. Ну і гэтак далей. Вось. Тут якраз на самым пачатку яшчэ за 40 хвілін да стрыма адзін гаспадар даслаў табе пытанне, я яго зараз пакажу. Ён пытаецца: Марына, вітаю. Бачна, што ў Грузіі нічога не атрымаецца. Беларуская дыяспара разбягаецца ці сядзець пад плінтусам, як у Лукашэнкі. Можа, трэба сваю працу перанесці туды, дзе яна патрэбна, у Польшчы ці Амерыку? Хочаш у Амерыку паехаць, Марына? Ну, я же белоруска, я же тутэйшая. Мне вообще хотелось бы жить у Беларуси. У меня есть бацькоўская кватэра, там, где не трэба платить, как я тут живу, за комнату. Я никуды не хочу переезжать, насамрэч. І гэта такая усталасць, якая ёсць у шмат каго, хто не планаваў пераязджаць і пераехаў, і зараз жыве і думае, куда яшчэ раз. Гэта вельмі складана. Таму некая колькасць людзей застаецца ў гэтых працэдурах, таму што для іх гэта вялізны стрэс. І я таксама такі чалавек. Для мяне гэта стрэс, але я ўжо больш стаю на нагах, і вандраваць з 7,5-гадовым чалавекам гэта вельмі складана. Асабліва, калі ты мама, адзінка. Таму нет, я бы зараз нікуды не хацела бы пераязджаць, я бы хацела бы жыць у Сакратвела, і шукаць магчымасці дамовіцца з уладамі аб тым, чтобы дыяспара Сакратвела жыла бы у такіх чалавечных умовах, каб людзі маглі дакументы мяняць, каб яны маглі мець нейкія дакументы для вандроўкі, каб маглі рэгістравацца і гэтак далей. І насамрэч гэта же не складана. Гэта палітычнае рашэнне, але зразумела, што ў краіне, дзе ёсць турызм, вельмі карысна, калі няма такіх громкіх спраў аб тым, каб кагосьці там выгналі за мяжу, нейкую маму з дзецьмі з клункамі паставілі, там у Сарпі нейкай, там у Турцыю альбо ў Арменію сказалі: «Всё, ты недостойна жыць у нас в стране». Таму нет, зараз я не жадала бы пераязджаць, калі бы я пераязджала, пускай бы гэта было цераз 2-3 года, бо пераязджаць для, напрыклад, майго сына таксама стрэс, как і для мяне. І насамрэч я не бачу сэнсу пераязджаць, бо гэта такая складаная праблема міжнароднага пераследа беларусаў, і яна ёсць шмат дзе яшчэ, і гэта будзе толькі павялічвацца.
бо ну, паўтараю наконт таго, што мы ўжо гаварылі, што беларусы ніколі не былі людзьмі трэцяга міра. А зараз мы такія еўрапейскія афраамерыканцы, у якіх няма дакументаў, нешта мы цепляемся за гэтыя хаты, якія мы здымаем, напрыклад, у Сакартвэлу альбо ў Арменіі, альбо яшчэ недзе. І хочам нікуды пераязджаць у гэтую Беларусь чамусьці, там же так неплохо жывецца. А таму, што для людзей гэта вялікі стрэс і трэба вырашаць гэту праблему комплексна, каб все ведалі, што ў беларусах ёсць такая складанасць з дакументамі, што мы тут не гандлюем наркотыкамі, што не займаемся продажам органаў. І трэба так зрабіць, чтобы у нас з'явілась магчымасць быць узроўне со всеми астатнімі еўрапейцамі, верыфікавацца і неяк продолжаць перамяшчацца там і туды, куды мы хацім. Ну, насамрэч, бо гэта паніжэнне як бы ну, не статусу да, чалавечага, што ўсе людзі могуць гэта зрабіць, пайсці ў сваю амбасаду, змяніць паспарт, а ў беларусах гэта не могуць зрабіць. Гэта вельмі кепска. Да, так ты маеш пытанне, ці я магу? Я таксама вось думала пра шмат чытала пра тое, што ты пісала нават той факт, што там як твоя плаціла хадзіла, ты ў банк і цябе не хацелі прымаць аплату, бо была без пашпарту, гісторыя, па-моему, была на Белсаце, і што ты вызывала міліцыю нават, каб склалі пратакол, тому што табе не давалі пісьмовы ну, як бы доказ, што табе адмаўляюць у тым, што прымаць гэту аплату. І я так гляжу на ўвесь твой шлях, кожны дзень у цябе барацьба, да? Ты, і ў КР ты ідзеш барацьба ў цябе, з пікеты ў Грузіі з Романом Кісляком, як ты ўжо згадвала, адвакацыя моцна беларусаў ў Грузіі. Ты гэтаму не вучылася, як ты сказала, гэта ўсё адбываецца. І можа добра, што ты такая чэмпіёнка свету па боксе, таму што цябе кожны раз ты нібыта становішся на гэты рынг, і цябе замест як это супернік твой, то гэта дэпартамент міграцыі ў Грузіі, то гэта там яшчэ нейкія праблемы у банку і з астатнім. Вось скажы, адкуль ты які ты бачыш для сябе вынік у гэтай барацьбе? Зразумела, што ёсць рэальны, а ёсць фантазійны. Вось твой рэальны вынік. Што ты хочаш апынуцца? Які для цябе гэта быў прыз, скажы? Ну, найлепшы прыз у мяне быў бы, я тут недавно палажыла каля местнай сметніцы красоўкі, якія мне не падабаліся, бо у мяне дзіцё не бегае, у футбол не іграе. 2 пары скураных красовак. А калі, ну, і дзіця садзіла на школьны аўтобус. А калі я вярталася, там лежала люстра хрустальная. Вось. Ну, настоящий хрусталь, шыкоўная люстра. Я, конечно, яе ўзяла з сабой, бо я подумала, ну як так, не можа такога быць. Вось. І я вельмі люблю рабіць нейкія вырабы і шкла, і з бусінак украшаць сваё жыццё. У меня есть занавеска з бусінак. Так вот, наконт выніка. Калі я раблю тое, што я раблю, гэта не рынг, таму што рынг гэта эмоцыя, гэта страсці, гэта мардабой, гэта магчымасць легалізаваць тое, што ў цябе ўнутры. А тое, што я раблю зараз, это трэнерская праца. Бо я не жадаю перамогі, бо перамога ну, складаная. Таму што тут, как у Стругацких, в понедельник начинается в субботу, когда они разговаривали о каком-то великом маге, который получил свою силу, но когда он ее получил, он не смог сделать волшебства, потому что главным условием этой силы было то, что ты не должен никому причинить зла. И вот если мы вот прям совсем добьемся того, чего мы все хотим, то окажется, что мы не сможем реализоваться, потому что это будет приносить зло другим людям. Ну, напрыклад, шмат грузінаў зараз торгуюць з беларусамі, туды адпраўляюць баржомі, наадварот атрымліваюць смачныя нейкія прадукты, якія робяць беларусы. І вось калі мы вельмі громко победим, і ўсе беларусы атрымаюць гэты прыязны дакумент, можа так атрымацца, што торговля скончыцца і шмат грузінаў пацерпіць, бо не будзе у них гэтых там малака, каўбасы і гэтак далей. Але можа гэтым потым яны пачнуць рабіць сваю каўбасу, яна будзе смачная, гэта ўсё патрабуе часу. Вось і тут нам трэба так навучыцца жыць побач,
каб мы маглі сумесна нешта рабіць цікавае, а я магла рабіць і сумесна цікавае, для сябе цікавае. І каб паўсюду быў мір, цвілі кветачкі і пелі птушкі. І гэта ўсё мультидысцыплінарная гісторыя аб тым, как кожны ведзе кожнага бачыць. І для мяне праца з адвакацыяй, напрыклад, гэта такая вот, я бачу, што нешта сломана, надо пачыніць. Бо я жыла ў той час, калі рэчы не выкідвалі, іх чынілі. Ты браў отвёртку альбо малаточак, альбо напільнічак, там заусенец падпіліў, там падкруціў, там падмазаў фарбай. У цябе і новы, значит, дыван, альбо кровать, альбо у цябе вось как у мяне там прыгажосць нейкая, арт-аб'ект. Вось. І тут я бачу, што тут магчыма нешта зрабіць, каб кожны пабачыў кожнага. І гэта мой профіт. Гэта павышэнне інклюзіі, па сутнасці гэта інклюзія, потому што складана грузінаў тых же ганьбіць за тое, што яны не бачуць беларусаў, таму што грузіны, якія шмат гадоў вандравалі, і яны ездзілі ў ту же Расею, дзе грузін гэта быў чалавек другога сорта. І калі ты шмат гадоў ездзіў, і цябе там усе шпынялі, гаварылі, там, ты мандарынамі таргуеш і таргуй, да? То калі яны прыязджаюць, яны тут хацяць спакою, дабрабыту, і каб гэтыя турысты не бежалі скупляць у іх кватэры ўсе, і потым гаварыць, а што у вас тут какешкі ляжаць на сабачыі на вуліцы. Яны, канешне, ляжаць, але трэба неяк па-іншаму гэта змяніць. І вось пакуль як змяніць, я не знайшла, таму што гэта не зусім рынг, гэта именно дамова, гэта трэнерская праца аб тым, как сделать так, каб усім было добра, а такія магчымасці відавочна ёсць. Просто пакуль, магчыма, мы іх не бачым. Альбо нас не бачуць, што відавочна, таму што бачнасць грузінаў, беларусаў Грузіі мінімальная, і мы ніколі не жылі ў рэпрэсіўным государстве, мы не бачылі такой рэпрэсіўнай улады, і мы не панимаем, як нам з гэтым жыць, потому што шмат людзей, якія тут ёсць, яны бы зрабілі нешта карыснае, але яны хвалююцца, яны гавораць: Марыначка, я хочу ездзіць да сваіх бацькоў. Напрыклад, вот у мяне не так давно помер мой бацька. Я не смогла съездзіць на пахароны, бо мяне там чакае турэмныя срокі. А яны хочуць. Але яны хочуць быць і добрымі для ўсіх. І яны супраць, напрыклад, гэтых рэпрэсій, і ім не падабаецца то, што атрымліваецца. Бо калі ты прыязджаеш, напрыклад, у Варшаву і бачыш, колькі там людзей, прыязджаеш у Мінск і бачыш, які ён пусты, ты разумееш, што нешта не так, нешта зламалася. Давайте мы гэта пачынім. Пакуль мы не ведаем як. Вось тут табе пытанне ад Настасі. А ёсць супрацоўніцтва з грузінамі? Я магу адказаць на гэта пытанне частічна. Мы ёсць магчымасць размаўляць, напрыклад, з тымі службамі, з якімі мы павінны размаўляць. Гэта омбудсмен, гэта дэпартамент па дзелам бежанцаў, но усе астатнія службы, яны працуюць у рамках рэгламента. То есть можна абраціцца ў паліцыі, яна тебе нешта адкажа. Можна напісаць у дэпартамент па міграцыі, ён таксама тебе нешта адкажа. А можа не адкажа, но можна прыйсці са сцягам, і тады яны адкажуць. Так? Але то ли нас мала бачна, то ли яны не разумеюць, якой профіт, потому што мы ніколі не былі людзьмі трэцяга сорта, і ў грузін у краіне ніколі не было людзей трэцяга сорта, у якіх скончылись пашпарты. І мы зараз друг ад друга навучаемся, што нам з гэтым рабіць. Бо зараз пайшлі, напрыклад, скаргі ў суд па правам чалавека, а гэта таксама ўзаемадзейнасць. І людзі размаўляюць, яны гавораць: а што атрымліваецца з беларусамі? Пачаму вы ім не даёце дакументы, каб яны з'ехалі? Говорите, у нас нет такой працэдуры. І пачынаецца гэта размова. Таксама тут ёсць улада, якая робіць розныя шляхі. І, магчыма, судя по тому, як яны робяць, якія законы зараз сырыя выходзяць, людзі не разумеюць, што можа быць, якія могуць быць пасля дзеяння, пасля такіх дзеянняў. І тады паявяцца нейкія рэзультаты, і, магчыма, мы пачнём размаўляць з грузінскай уладай. Напрыклад, украінская ўлада таксама шмат гадоў не бачыла беларусаў.
А зараз, глядзіце, лёд тронуўся, і ён тронуўся не таму, што нас стала там вельмі бачна, мы заўсёды былі, а таму, што некая колькасць людзей пачала задаваць пытанні, прапаноўваць сустрэчы, гаварыць аб тым, што вот атрымліваецца, гэта і публічныя справы, таксама нейкія заявы, гэта суды. Я думаю, што такая магчымасць будзе у Грузіі. Яна абавязкова будзе, галоўнае нам яе пабачыць. Таму што людзі заўсёды жадаюць насамрэч добрага і дамовіцца, але, на жаль, рознымі шляхамі. Я ад цябе мае апошняе пытанне, што мне цікава. Зараз будзе вельмі актуалачка тема пойдзе, гэта КР, выбары ў Коардынацыйную раду, ужо якога 4-га склікання. Вось. Палітычнае адзенне на мне. Таму маю да цябе пару пытанняў. Першае самае, ці шкадуеш ты, што ты пайшла ў КР, ці не? Пасля ўсіх гэтых там срачаў, усяго, што там адбывалася. Гэтыя срачы, гэта же такая вакцынацыя. У мяне было шмат мест, дзе я слышала розныя срачы, таму што я даволі сацыялізіравана. І срачы мяне пугаюць менш за ўсё. Мне было цікава колькасць людзей, якія ёсць, напрыклад, у маём блоке і фракцыі беларусы, мне падабаецца, што яны гавораць і што яны пішуць. І гэта блізкія мне даволі людзі, не ва ўсём, канешне, але вось. І таму мне падабалася, што я сярод сваіх, мне не трэба гаварыць А, Б, В і С, я магу сказаць любую букву алфавіта, напрыклад, анекдот номер 48, і ўсе ведаюць, пра што гэта. Гэта дарагога стоіць. Гэта па-першае. Па-другое, я думаю, што ва любой уладзе павінны быць розныя людзі, жанчыны, людзі з абмежаванасцямі, таксама маці, якія адзіныя меюць дзяцей, так, і расцяць іх, каб улада ведала, што ёсць такія людзі, якія, напрыклад, не могуць там заўсёды ездзіць. Напрыклад, мне для таго, каб кудысьці паехаць, у мяне ўсё каштуе ў 3 разы. Таму што моя вандроўка, это я прапаноўваю нейкаму трэнеру мяне замесціць і плачу яму грошы. Я же не магу спыніць сваю працу, это как лужайка англійская. Потым, калі я еду не сама, мне трэба заплаціць какому-то чалавеку, які будзе гуляць з маім дзіцём, карміць майго дзіця, адвадзіць у школку, збіраць у школку, выслухіваць, а если он захварэе, яшчэ і магчыма спаць з ім там, у адной комнаце, да? І гэта все даволі недешевое удовольствие. Альбо браць его з сабой, і тады мне там трэба шукаць няню. І гэтыя ўсе людзі, яны имеюць гэтыя праблемы яшчэ і на сваёй працы, но ўсё ж это грамадзяне нашы. І гэта павышае інклюзію. Таму я ведаю, што моя прысутнасць там вельмі полезна для ўсіх. І як можна жалець, мы тут аказаліся ў гэтай лодке, і будзе добра, калі мы ўсе будзем грыбсці, а не глядзець па старанах і там, не ведаю, кавырацца ў носе. Яшчэ ўздагонку хацела спытацца, зараз апошнія месяцы вельмі часта мы бачым ўсе выказванні спадара Пракоп'ева і ўсе яго думкі, які ён транслюе і укладывае ў голову Сергею Ціхановскаму. Ці можна падзяліцца ты інсайтамі, што пра гэта думаюць у вашым блоке і што ты асабіста думаеш? Ці не шкадуеш, што ты увязалася ў гэты блок? Я привыкла быть в гомофобной среде. У меня был самый гомофобный клуб, наверное, в Беларуси по тайскому боксу мой. С характерным отношением к людям не таким. Это озвучивалось регулярно. И я хочу сказать, что наверняка я рада, что я вижу, как у людей меняются взгляды, погляды. И я думаю, что каждый может быть собой, потому что мне будет сложно говорить уже сейчас с человеком, допустим, который гомофобный. И очень важно соблюдать инклюзию не только там, где инклюзия нужна для людей, которые нуждаются в особых потребностях, но и там, где люди хотят слышать определенные слова определенным образом от определенного человека. И если людям необходим определенный формат информационный для того, чтобы научиться услышать новости, измениться, то почему нет? Это нормально. Вот у меня, допустим, если я делала какое-то мероприятие, я могла сказать, вот
Зачем далеко ходить? Организация вот турниров, вот эти вот кулачные бои, я долгое время там работала. Если ты ставишь на выдачу экипировки мужчину такой мощной комплекции с металлическим взглядом, который говорит сквозь зубы, тебе приносят всю экипировку. Если там стоит красивая нимфа, за ней надо бегать. Если люди хотят слышать информацию определенную или говорить о ней определенным образом, то нужно говорить об этом и смотреть, что произойдет, потому что мы же хотим изменений. Значит, нам важно говорить со всеми группами на понятном языке и обсуждать эти изменения вместе. И такие люди, как Вадим Прокопьев, такие люди, как муж Светланы Тихановской, такие люди, да, девочки улыбаются, такие люди, как кто-то еще, они же никуда не деваются из Беларуси, они остаются здесь, они слышат нас, разговаривают с нами, звонят, задают вопросы, получают ответы. И если мы хотим большую, хорошую коллективную свадьбу потом или еще какое-нибудь мероприятие, то нам важно, чтобы туда пришли все. Давайте говорить со всеми. Вже адказ на пытанне сапраўднай дыпламаткі. Ну і я абяцаю, гэта ўжо апошні ад мяне. Ці збіраешься ты на новыя выбары? С удзелам таго, што я зараз знаходжусь у працэдуры чакання міжнароднай абароны, якой відавочна я не дачакаюся, я магу гаварыць і выступаць публічна, агучваць праблемы беларусаў. Мне не трэба візараніцца, і мяне даволі складана выгнаць з Грузіі, хаця, канешне, магчыма, я тут магу быстро валізкі сабраць і уехаць. Галоўнае, каб не быў Беларусь. Я, магчыма, і пайду у составе блока. Магчыма, я буду менш працаваць больш працаваць унутры Грузіі ў тым сэнсе, што я буду менш думаць пра іншыя справы, потому што зараз я разумею, што вот унутры Грузіі я нешта магу агучыць, але там паехаць у Польшу і размаўляць пра польскія рэчы я не магу. У гэтым сэнсе я магу пайсці спісе, так. Ну, альбо я ўсё роўна застаюся ў блоке, і калі трэба камусьці кансультацыя па месту, кожны можа мне напісаць і сказаць там: Марына, вось у мяне да цябе пытанне, ты жывеш у Грузіі. І я не бачу ніякай розніцы, ці пайду я, ці не пайду, таму што я буду крыху менш працаваць, вычытывая складаныя, напрыклад, напісаныя канцылярытам дакументы, што для мяне з'яўляецца, такой пытаннічкам вялізным. Бо калі ты там чытаеш гэта ўсё, думаеш: божачкі, як гэта сложыць? Як гэта сложыць? Это как с ёжиками. Совершенно непонятно, как они зачинают других ёжиков. Поля, ты задоволена адказам Марыны? Так, дзякуй. Я ведаю, Іванна, у цябе там напрыканцы штосьці яшчэ было, давай скончым. Да, так, Марынка, у мяне ёсць да цябе 3 пытанні, бліц. Што першае прыходзіць у галаву, калі ласка, адказвай. Хто ты, калі не спартоўка і не актывістка? Мама, жанчына, пляжная прыгажуня. О, клас! Што ты хочаш, каб жанчыны пачулі ад цябе сёння? Настаў час быць крутымі. І якое твоё асабістае значэнне слова свабода? Свабода, яна для ўсіх. Дзякуй. Дзякуй табе за адказы. Такі цудоўны, прыемны. Дзякуй табе за гутарку. Насамрэч, я пазнаёмілася з табой яшчэ, калі мы былі аднойчы на адных курсах. І так атрымалася, што пытанне беларусаў Амерыкі і пытанне беларусаў Грузіі вельмі супалі ў плане таго, што нас не заўважаюць беларусы Варшавы і Вільні. І гэта было вельмі крута, мы засталіся, паразмаўлялі. І я з задавальненнем чытаю кожны твой пост, і як ты застаешся жанчынай, застаешься маці, застаешься пляжнай прыгажуняй, і ўсё, што ты робіш для сябе і для сваёй сям'і і людзей навокал. Я табе шчыра дзякую. Спадзяюся, мы адказалі на ўсе пытанні. Паглядзіце. Можа, там ёсць что-то такое.
Да? Не, падаецца, ўжо ўсё адказалі. Усе так заслухаліся, што ўсе перасталі ў чацік пісаць. Дзякую вам, Дзякую. дзяўчыны. Я атрымала вялікую асалоду ад гэтай гутаркі. Мне падаецца, як мы казалі, гэта здзейснілася, гэта было ўтульна, гэта было цікава. Вось, дзякую усім, хто далучыўся, дзякую усім, хто яшчэ, напэўна, ў будучыні паглядзіць гэтакае. У нас не экстрэмісцкі канал, можаце ставіць падабаечкі, падпісвацца, рэкамендаваць гэтым сваім сябрам, знаёмым. Вось, дзякуй вялікі ўсім. Дзякуй усім, хто быў. Вітанкі, прывітанкі. Да, і добрага дня, вечара, у каго які час. Да пабачення. Пакуль-пакуль. Пакуль-пакуль.